Паважаныя сябры, я рад паведаміць вам, што мы полностью гатовыя займацца дабрачыннасцю ва ўмовах эпідэміі. Пачынаючы з гэтага месяца і да самага канца каранціна дабрачынная дапамога будзе дастаўляцца да самага пад'езда кожнаму з вас. Замежныя паездкі, на жаль, няма магчымасці ездзіць у паездкі, пакуль зачынены межы, але падрыхтоўку да новых поездок мы таксама праводзім онлайн, і як толькі межы адчыняцца, карантин скончыцца, мы адразу будзем гатовы к новым поездкам, новым вандроўкам. Святочныя мерапрыемствы. На жаль, няма зараз магчымасці праводзіць вялікія святочныя мерапрыемствы, але мы знайшлі выхад. І Пасху, напрыклад, мы адсвяткавалі кожны у сябе дома, але ў той жа час мы былі разам. Дзеці, як заўсёды, атрымалі свае велікодныя падарункі. Творчы конкурс «Каласы пад сярпом тваім». Таксама у нас зараз няма магчымасці праводзіць вялікія канцэрты, вялікія там творчыя вандроўкі, вялікія нейкія выставы, але онлайн ніхто не забараняе нам праводзіць і выставы, і публікаваць свае творчыя работы. Калі ласка, дасылайце свае работы на конкурс. Калі карантин скончыцца, межы адчыняцца, мы будзем уже гатовы да новых творчых вандровак, да новых вялікіх мерапрыемстваў. Фінальны канцэрт мы зробім увосені, калі уже, спадзяёмся, карантин скончыцца, а калі раптам і не скончыцца, мы прыдумаем, як зрабіць вялікае шоу онлайн. Падрабязна пра творчы конкурс, калі ласка, глядзіце па гэтай спасылке. Юрыдычная дапамога, прававая дапамога, абарона правоў і інтарэсаў кожнага з нас. Гэтым мы таксама без праблем можам займацца онлайн. Псіхалагічная дапамога. Тут ёсць две такіх магчымасці. Першая з іх, у нас даўно ўжо існуе такая тэлефонная лінія падтрымкі прыёмных сем'яў. Хто толькі пачынае, хто недавно взяў дзяцей з дзіцячага дома. И вы можете позвонить по телефонах, якія там ёсць, и атрымаць такую падтрымку, атрымаць добрую параду от опытных, досведчаных прыёмных бацькоў. Это для этого таксама не трэба сустрэчы, это можна рабіць запросто онлайн ці по телефоне. Таксама нам крупна пашанцавала, што одна з лепшых семейных психологов в Беларуси, Ольга Казначеева, згадзілася вести такую вот онлайн-трансляцию, отказывать на ваши пытанні. И калі у вас есть пытанні до психолога, вы, калі ласка, можете досылать свои пытанні, и калі пытанняў наберэцца дастаткова, мы проведем онлайн такие сустрэчы. И этой сустрэчы с психологом будут адбывацца раз на месяц. Кожны, хто мае нейкія пытанні, которые можно озвучить так в эфир, вы можете их задавать открыто. Коли у вас некие конфиденциальные есть пытания, и вы хотели бы атрымаць консультацию от психолога персонально, приватно, таксама, калі ласка, пишите, и мы передадим Ольге ваши пытания. Таксама зараз мы спробуем организовать школу замежной мовы. У нас ранее уже існувала школа беларуска-англійскай мовы для дзяцей. Зараз у умовах карантина мы спробуем зорганізаваць онлайн школу замежнай мовы для дарослых. Зараз мы рыхтуемся уже вот-вот, со дня на день адчыняцца заняткі по англійскай і італьянскай мове, и трохи пазней плануем таксама открыть и курс испанской мовы. Еще раз поглядите, значит, про дабрачынную дапамогу все вы можете поглядеть вот по этой спасылке. Про замежные поездки вы все можете поглядеть вот по этой спасылке. Про святочные мерапрыемствы будет публикация к святу Троицы. Пасля перед этим еще будет публикация к дню семьи 15 мая. Будзе яшчэ публікацыя к дню абароны дзяцей 1 чэрвеня. К этим вот святочным датам мы нейкія сарганізуем мерапрыемствы таксама онлайн. Творчы конкурс «Каласы пад сярпом тваім». Усё падрабязна вы можете глядзець вот по этой спасылке.
юридична допомога. Так само ви можете досилати свої питання на адрес, откуда отримуєте розсилку. Про психологічну допомогу ви ще можете почитати по этой посилці, і там є сторонка з коментарями, де можна задати своє питання психологу Ольги Казначеєвої. І от ще подробязно про школу заміжної мови можна глядіти по этой посилці. Таким чином, рад поведомить вам, что некая эпидемия, некая трасца, некая зараза, вона не перешкодить нам, як і раней, поспіхово займатися доброчинністю, допомагати один одному. Раней у нас весь наш поспіх, он тримався на тим, що мы находились постоянно в контакте, мы постоянно имели близкую лучность, у нас постоянно были сустрэчы, и упершыню за 20 з лишнім гадоў мы потрапілі ў такую ситуацию, что немагчыма нам сустракацца, і трэба пераходзіць на вот такие вот новые умовы. Это незвычна для нас, но упершыню мы трапілі ў такие умовы, але я вельмі рад, вельмі задаволены, что мы здолелі все это перадолець і не толькі не згубілі ніякіх магчымасцей, але яшчэ і наадварот іх стало яшчэ больш. Это толькі кароткі спіс тых праграм, якія зараз працягваюцца онлайн. Ёсць яшчэ много іншых праграм. Кожную з іх вы можете знайсці по адресу вот этому, который вы бачыце на своих экранах. Долучайтеся, калі ласка, і будем рады усіх вас бачыць. До новых сустрэч.